У эфіры Белсату размова, з вами Віталь Цыганкоў. Нязменнай рысай гэтага палітычнага рэжыму ёсць барацьба з прэсай, з незалежным словам, з незалежнай інфармацыяй. Апошнім эпізодам у гэтай барацьбе стала атака на Тутбай. Але ці прынясе гэтая атака ўладзе нейкія набыткі? Пра гэта да іншае пагаворым сёння з палітычным аглядальнікам Паўлюком Быковскім. Добры дзень. Вітаю вас. Ну, Павлюк, калі ацэніць сапраўды то, што зараз адбываецца вакол Тутбая, атака ўладаў і крымінальныя справы, все гэта, па-вашаму, уваходзіць у нейкі стратэгічны намер уладаў, ці, можа быць, там проста сышліся нейкія прыватныя, канкрэтныя незадавальненні, ці гэта все-таки давно планавалася і ёсць у агульнай стратэгіі ўладаў па уціску на ўсё жывое ў незалежнай прэсе? Я мяркую, што гэтыя фактары прысутнічаюць адначасова, але паколькі тут важна, ці была стратэгія, так, стратэгія была. Уже давно ішла размова пра то, што трэба нармалізаваць Тутбай, гэта яшчэ было пры жыцці Зісера. Ну, там, правда, казалось нармалізаваць Зісера. Зараз было пытанне, што рабіць з Тутбаем. Бо калі з пэўнай рэдакцыі можна было дапусціць, што яе можна купіць, прымусіць памяняць рэдакцыйную палітыку, то тут склалася такая канфігурацыя, што выглядала, што Тутбай захавае рэдакцыйную палітыку і яго гаспадары не захочуць прадаваць яго як бізнес. І улады выбралі варыянт, той, который выбралі, шукаць памылкі ў крымінальным кодексе з падаткамі і такім чынам паспрабаваць спыніць дзейнасць Тутбая. Ну, вось вы узгадалі гэтае выражэнне нармалізаваць Зісера. Нагадаю нашым гледачам, гэта казаў Александр Лукашенко яшчэ некалькі гадоў назад. І ввогуле выказанні былі чыноўнікаў наконт Тутбая яшчэ раней да падзеяў 2020-2021 году, але атака пачалася толькі зараз. І вось раней Тутбаю удалося пераконваць улады, ну, магчыма, в нейкіх нефармальных размовах ці в нейкіх там інтэрв'ю, што калі напасці на Тутбай, то гэта прынясе больш шкоды ўлады. Па-першае, это крышка незадавальнення, па-другое, тое, што людзі перайдуць на расійскія рэсурсы. Яны не стануць чытаць савецкую Беларусь, яны стануць чытаць Рамблер там ці іншыя расійскія такія парталы. Вось гэты аргумент, які заўсёды спрацоўваў, і Тутбай выжываў. Чаму зараз ужо не працуе? Ну, все залежыць ад асобаў, з аднаго боку, і тыя магчымасці для камунікацыі, якія меў Юрій Зісер, відавочна адрозніваюцца ад тых, што маюць тыя, хто зараз кіруе Тутбаем. Другі момант, Тутбай раней займаў пэўную такую пазіцыю прайсці паміж кропелькамі, і пры ўсім незадавальненні уладамі тым, што там з'яўлялася альтэрнатыўны погляд на тое, што адбываецца ў Беларусі, там прысутнічаў і той погляд, які падабаўся ўладам. І таму можна было знаходзіць пэўны кампраміс. І былі спецпраекты, прысвечаныя Брэсцкай крэпасці і таму падобныя, якія якраз вельмі укладваліся у дзяржаўную ідэалогію. А з другого боку, калі у пачатку 2020 года Тутбай стаў звяртаць увагу спачатку на паводзіны ўладаў да COVID-19, што ў нас няма праблемы, Тутбай казаў, што ёсць праблема, і роўна так жа сябе паводзілі астатнія незалежныя медыа. Гэта было ўспрынята як праява нелаяльнасці. Праявай нелаяльнасці было ўспрынята і асвятленне выбарчай кампаніі. Хаця я, напрыклад, даследуючы пытанне для праекта Media-IQ, бачыў, што Тутбай насамрэч не гуляў за адзін з бакоў падчас выбарчай кампаніі, а хутчэй рэагаваў на парадак дня, што было цікава аўдыторыі. А гэта крышачку розныя рэчы. І Александра Лукашэнкі там было не меней, чым Бабарыкі ці іншых гульцоў выбарчай кампаніі. Больш за тое, кіраўніка дзяржавы было болей. З другого боку, все моцна памянялася пасля 9 жніўня, калі пачаліся масавыя акцыі пратэсту, калі грамадства, і ў тым ліку дзякуючы і Тутбаю, даведалася пра праблемы з тым, што людзей збіваюць у пастарунках. Вось гэта ўжо стала там трыгерам, які з пункту гледжання кіраўнага рэжыма паказаў, што Тутбай гуляе, б'е нам у спіну, ён не дае магчымасці нам працаваць як раней,
і гэта варожы голас. Ну, гэта накоплівалася, і вот это стало, напэўна, апошняй кропкай. І вось далей уже было разважанне, ці можам мы адважыцца закрыць Тутбай, ці мы будзем шукаць нейкія іншыя варыянты. Ну вось відаць, што ў сітуацыі, калі зараз ужо так шмат ёсць стратаў у іміджу Беларусі, вырашылі, што вот яшчэ адна кропелька карціну не памяняе. Паводле прынцыпу згарэў сарай, гарэй хата. Ну так, і пры гэтым, магчыма, у іншай сітуацыі гэтай кропелькі бы пастараліся бы пазбегнуць, а зараз, ну, напэўна, ацанілі, што адказваць за ўсё прыйдзецца, і ўсё роўна трэба будзе нармалізаваць сітуацыю пазней, ну, а зато мы ўжо будзем мець рашэнне па гэтым пытанні. Ну, ось цікава, вы пра такую эвалюцыю Тутбая распавялі, она сапраўды адбывалася, і там у людзей, скажем так, апазіцыйных часам пазіцыя даволі нейтральная Тутбая выклікала нейкае нездавальненне, але вось калі ўявіць, як могла быць пазіцыя пасля 9 жніўня любога незалежнага сродка масавай інфармацыі, вось калі б Тутбай што мог не заўважыць гэтыя збіцці, гэтыя фатаграфіі людзей сініх ад сінякоў пасля выхаду з Акрэсіна, ясна, што любое незалежнае СМІ гэта павінна было б друкаваць, іначай бы страціла поўны давер чытачоў. І нават в той соцыялагічнай сітуацыі, калі, ну, скажем, большасць відавочна там 60-70, а то і больш працэнтаў супраць пасля 9 жніўня супраць існуючай улады, такі масавы партал просто не мог не стаць на пэўныя рэйкі, ну, скажем так, апазіцыйныя да ўлады. Ну, я, шчыра кажучы, не думаю, што гэта была менавіта апазіцыйная пазіцыя. Тут хутчэй была пазіцыя не ў тым сэнсе, як это, напрыклад, амерыканскія медыа падчас выбарчай кампаніі кажуць, мы за рэспубліканцаў ці мы за дэмакратаў. Тут была пазіцыя хутчэй, вот ёсць неабходнасць журналіста бараніць правы пакрыўджанага. Бо тут былі збітыя людзі, і пра іх хлусілі, што іх няма. І вот апошні працэс, калі чалавека забілі, аказалі, што ён быў п'яны. І гэтак далей, ну просто Тутбай займаў пазіцыю, ну, нармальнай журналісцкага падыходу, што трэба даваць меркаванне ўсіх бакоў, але важна даваць голас тым, каму не даюць голаса і хто з'яўляецца ахвярай. І вось гэта у сённяшняй сітуацыі аказалось нават, напэўна, горш за апазіцыйны падыход, бо апазіцыйны падыход, ён у нейкай ступені укладваецца у сістэму свой-чужы, і можна сказаць, ну, яны хлусяць, бо яны маюць палітычную пазіцыю. А тут аказалася, што трэба казаць, яны хлусяць, таму што яны выдумляюць, што людзей збіваюць. Ну і гэтак далей. Ну і вось атрымліваецца, што нават, ну, даволі стрыманая, ўзважаная пазіцыя двухбаковая, в сэнсе паказаць два бакі, такі, ну, міжнародны прынцып журналістыкі, яна на сёння, безумоўна, існуючай беларускай улады не задавальняе, то бок сёння ўжо яны патрабуюць ад прэсы жорсткай лаяльнасці і не проста там адсутнасць аб'ектыўнасці, а менавіта вось такой зацятай лаяльнасці. Так, і насамрэч можна правесці такую паралель з беларускімі кабельнымі тэлеканаламі рэгіянальнымі, якія былі ад самага пачатку даволі такімі востразубамі, але пасля 2001 года, калі пачалася кампанія па закрыцці тых выданняў, якія падтрымалі тады апазіцыйнага кандыдата, ім быў Ганчарик, адзіным кандыдатам дэмакратычных сіл, у рэгіёнах зачынілася шмат выданняў, а кабельныя тэлеканалы перасталі рабіць навіны. І гэта адбылося, ну, так паступова, але заўважна. У нейкі момант аказалася, што в рэгіёнах тэлебачанне нічога не расказвае з таго, што было навінамі, а перадае віншаванні. Вось патрабаваць лаяльнасць ад выдаўцоў нашы ўлады навучыліся даўно. Іншае пытанне, што гэта был час традыцыйных медыа, і тады канал камунікацыі дзяржава магла кантраляваць. Зараз, у час інтэрнэта, з гэтым складаней. Можна адключыць рубільнік, але тады ўзнікаюць праблемы з усім ладам жыцця, з эканомікай, са шмат чым. А можна блакаваць пэўны сайт. Ну, а блокіроўка пэўнага сайта прыводзіць да таго, што рэдакцыя вучыцца працаваць шматплатформеннай, і аказваецца, што ўсё роўна даступна інфармацыя таму, хто хоча яе атрымаць. І поўнага вырашэння нармалізацыі Тутбая у такой сітуацыі хутчэй за ўсё не адбудзецца.
Іншае пытанне, што это удар по бізнесу і бізнес-мадэль Тутбаю давядзецца мяняць відавочна. Як яны это будуць рабіць, можна разважаць, але спачатку ім трэба вытрымаць гэты удар, который ёсць сёння. Вот про это я хотел поговорить, как раз вы меня опередили, в том сенсе, что відавочна журналисты Тутбая будуць працягваць інфармаваць сваіх чытачоў праз тэлеграм-каналы, праз нейкія люстэркі сайтаў, якія будуць адкрывацца. Але вось той удар, што нанесла ўлада, яны сапраўды, ну, скажем, відавочна нанесуць моцныя праблемы менавіта Тутбаю як бізнесу. І яны пры гэтым не баяцца, што вот тое, што застанецца ад Тутбаю, што будзе працаваць менавіта як журналісцкі калектыў, што стане больш радыкальным і стане больш, ну, скажем так, абсалютна, ну, бескампрамісным. Я не думаю, што разважалі менавіта ў гэтых катэгорыях, бо калі б так рабілі, то у нас не было бы адключэння інтэрнэту, напрыклад, на пачатку жніўня, бо тады людзі сталі атрымаць інфармацыю не ад рэдакцыі, якія ўсё ж такі сваім фильтрам выпрацоўваюць, яны правяраюць інфармацыю, адказваюць сваім аўтарытэтам за тое, што распаўсюджваюць. А людзі сталі браць інфармацыю ў тэлеграм-каналаў, у ананімных тэлеграм-каналаў і гэтак далей, гэтак далей. Там дакладна была эмацыйна афарбаваная, часам непраўдзівая інфармацыя, і яна заклікала людзей да больш радыкальных дзеянняў, чым тое, што трансліруюць любыя медыі, якія гуляюць па правілах гульні. Вось, што можа адбыцца з Тутбаем у такой сітуацыі? Ну, па-першае, невядома, што вырашыць сам калектыў. Гэта больш за 300 прафесіяналаў для беларускага рынка, это вельмі многа. Гэта калектыў, які ўжо мае досвед здабываць перамогі пэўныя, і гэта высокапрафесіянальныя людзі. І яны могуць прыдумаць некалькі даволі сур'ёзных праектаў, якія могуць быць і як адзін праект выглядаць, але могуць і выглядаць як некалькі праектаў. Ну, бо хтосьці можа займацца выключна навінным кантэнтам, хтосьці можа займацца публіцыстыкай, ну, ці чымсьці падобным. І то зараз вельмі запатрабавана ў Беларусі, бо людзі хочуць і як фактаў, так і проста тлумачэнняў. Вот это хлопцы добрыя, вот это хлопцы кепскія. І вось гэтых тлумачэнняў людзям таксама не хапае, бо такая тлумачальная журналістыка таксама запатрабаваная. І ну, гэта натуральна для такіх вот крызісных часоў, бо людзям цяжка ахапіць увесь кантэкст, усе факты, ім хочацца, каб хтосьці разжаваў, расказаў. Гэта нармальна. І вось у гэтай сітуацыі цалкам верагодна, што выклік для рэдакцыі будзе: калі вы хочаце большага трафіка, трэба быць больш эмацыйнымі. Калі вы будзеце зарабляць на гэтых вот платформах, вам трэба многа трафіка, бо там меншыя грошы, чым пры зарабленні праз сайт. Таму я не ведаю, як это рэальна будзе працаваць. Ну і ёсць варыянты, калі это будзе працаваць у Беларусі, ці это будзе рэлакацыя, ці будзе рэлакацыя часткі калектыву. Ну, все гэта трэба дачакацца, пакуль самі супрацоўнікі Тутбая прыдумаюць, раскажуць, як яны будуць жыць далей. Але я бы не спяшаўся ставіць крыж на гэтай рэдакцыі. Яшчэ, можа быць, коротко про міжнародную рэакцыю. Мы разумеем, што Беларусі ўжо, як мы тут сказалі, гары сарай, гары хата, ўлада дапусціла все магчымыя парушэнні правоў чалавека, журналіста, але все-таки ёсць такія рэчы, як нацыянальныя меншасці, журналісты, которые асабліва выклікаюць нервныя кропкі, напрыклад, на тым жа захадзе. Вось на фоне ўсяго все-таки можа стаць гісторыя з Тутбаем дадатковым штуршком для больш актыўнага прыняцця санкцый супраць беларускага рэжыму? Ну, я не гатовы сказаць, паўплывае гэта рэальна ці не, бо з аднаго боку кожная кропля штосьці будзе значыць, але вот што канкрэтна гэта кропля будзе значыць, я не ведаю. Тут ёсць іншы, напэўна, момант. Зараз ёсць больш жорсткія амерыканскія санкцыі і менш жорсткія еўрапейскія. І вось чарговае абмеркаванне санкцый у дачыненні да Беларусі, ну, гэта можа быць інфармацыйнай нагодай для тых людзей, якія лабіруюць больш жорсткія санкцыі, паставіць пытанне, ну, паглядзіць, да чаго дайшло. Таму я не выключаў бы гэта, але насамрэч прагназаваць паводзіны кааліцыю, у якой кожны можа накласці вета, а Еўрапейскі саюз рашэнне прымаецца аднагалосна па такіх пытаннях, як санкцыі, то я не гатовы.
Дзякуй, Паўлюк. Госцем сённяшняй размовы был медыааналітык Паўлюк Быковскі. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.